Падатковая інспекцыя працягвае змагацца з заробкамі ў канвертах. У арганізацыі, якія маюць такія грахі, масава прыходзяць лісты шчасця. У іх прапаноўваецца добраахвотна заплаціць падаходны падатак. Вітаю ў аб'ектыве. Віталь Бабін разам з вамі цягам найбліжэйшай паўгадзіны. І вось якія тэмы сёння ў нашым выданні. Рэжым стварае спецпадраздзяленне на мяжы з Польшай, каб даць адказ на пагрозы. У той жа час пагрозы паходзяць перадусім з самой Беларусі. Все равно все контрабандисты, так или иначе, находятся под тщательным контролем того же самого ГУБОПа и КГБ. Рэпрэсіі як паўсядзённасць. У Менску судзяць вядомую лекарку. Дзіцячага анколага абвінавачваюць ва ўдзеле ў пратэстах. Ёсць такі тренд больш жорстка караць людзей з сістэмы, людзей дзяржаўных органаў і дзяржаўных арганізацый, каб падтрымліваць ўзровень страху. Балоты пад раздачу, навошта Лукашенко загадаў актыўна праводзіць меліярацыю. Там ужо меліяваць то фактычна няма чаго, больше это было пры савецкай уладзе. Самавешчаны кіраўнік Беларусі падпісаў пастанову аб ахове межаў на 2025 год і прызнаў, памежнікі самыя гарантаваць бяспеку не могуць, але такой задачы быццам і няма. Галоўнае папярэдзіць пра магчымы наступ ворага, а кантрабандныя цыгарэты, якія працягваюць адпраўляць з Беларусі плытамі і паветранымі шарамі, клопат еўрапейцаў. Беларуская мяжа на замку ці на клямцы, разбіраліся ў нашым сюжэце. Лукашенко правёў сустрэчу з кіраўнікамі сілавых ведомстваў, абмяркоўвалі ахову беларускай мяжы, падчас чаго Лукашенко прызнаў, што адныя памежнікі запэўніць бяспекі не могуць. Наиважнейшим вариантом является то, чтобы они нас вовремя предупредили об угрозах. Другие ведомства тоже занимаются этим, но прежде всего это задача пограничников наших. Выглядае на тое, што сустрэча была нядоўгаю. Пасля кароткай прамовы Лукашенко паслухаў даклады, якіх прэсавая служба не паказала, а пасля падпісаў мапу з пастановай аб ахове мяжы на гэты год і пакінуў залу. Если что-то, звоните, но не расслабляйтесь. Брыфінг для дзяржаўных медыяў зладзіў кіраўнік дзяржаўнага памежнага камітэту Канстанцін Моластаў. Ён традыцыйна назваў сітуацыю на межах складанай і абвінаваціў заходніх суседзяў у мілітарызацыі памежжа. Каких-то резких изменений и движений со стороны сопредельных государств мы не видим, но вместе с тем напряженность остается. Пры гэтым памежнікі плануюць узмацніць ахову польскага ўчастку. У прыватнасці на берасцейскай заставе імя Кіжаватава створаць высокатэхналагічнае падраздзяленне. Яго укамплектуюць дронамі і аўтажырамі для патрулявання мяжы. Аднак польскія ўлады небяспеку бачаць менавіта з беларускага боку, адкуль працягваюцца гібрыдныя атакі з выкарыстоўваннем мігрантаў. Беларуска-літоўскае памежжа ў стужках навінаў часцей з'яўляецца з нагоды выкрыцця чарговых партыяў кантрабанды. Сёння літоўская служба аховы мяжы паведаміла пра тое, што знайшлі 25-метровы туннель у вёсцы паблізу Беларусі. Очень многие каналы поставок контрабанды в Польшу или через Польшу в страны Европейского Союза за последние несколько лет были закрыты. И в этом плане для контрабандистов с Беларуси Польша, скажем так, не является в данном случае в настоящее время таким приоритетом, и Литва является более удобным маршрутом для доставки контрабанды. Пасля будаўніцтва плоту з боку Літвы кантрабандысты былі вымушаны змяніць метады. Тавары цяпер дастаўляюць дыстанцыйна, плытамі па рэках, дронамі і нават метэазондамі. Літоўскія ўлады толькі за 9 месяцаў летасе зафіксавалі больш за 600 паветраных шароў з цыгарэтамі. Если мы говорим про более мелкие, скажем так, партии, то все равно все контрабандисты, так или иначе, находятся под тщательным контролем того же самого ГУБОПа и КГБ. Пасля ўварвання Расіі ва ўкраіну праз Беларусь легальны рух паміж Беларусю і Украіною спынілі цалкам. Дарогі масты разбурылі, саму мяжу замінавалі. Тым не менш, кантрабанды гэта не спыніла. Мы не можам спыніць 2-3 асобаў, якія пераходзяць мяжу. Так, іх будуць адсочваць і дронамі таксама, але спыніць гэта немагчыма, як і кантрабанду, якая існуе на ўсіх межах Украіны. Калі казаць пра вайсковую пагрозу, то гэта тысячы асабовага складу, якіх з беларускага боку мы не бачым. Але заўсёды ёсць рызыка дыверсійнай дзейнасці. Яе перадухіліць немагчыма, толькі фіксаваць у момант, калі яна адбудзецца.
У той жа час дзяржаўны памежны камітэт Беларусі лічыць, што сітуацыя на ўкраінскай мяжы нармалізуецца. У аўторак на загад Лукашэнкі туды звазілі на экскурсію замежных журналістаў. Ім паказалі закрыты памежны пераход Новая Гута і расказалі пра 20 украінскіх БПЛА, зафіксаваных летась над Беларуссю. Пра сотні расійскіх шахедаў, якія залятаюць у Беларусь амаль штодня, памежнікі не згадалі. Антон Бяздольны, Белсат. Прокуратура Менску знайшла ў продажы на маркетплейсе Озон дроны і авіяцыйныя мадэлі. У выніку маніторынгу, здзейсненага сёлета ў студзені, выявілі 366 прапановаў такіх тавараў пад выглядам дзіцячых цацак. Яны даступныя для набыцця рэзідэнтамі Беларусі. Пакупкі абяцаюць даставіць у нашу краіну. Непринятие интернет-площадкой должных мер к обеспечению неукоснительного исполнения законодательства Республики Беларусь, а также несовершенство автоматического алгоритма поиска и блокировки запрещенных к реализации товаров потребовали принятия мер прокурорского реагирования. З сакавіка 2024 года ў краіне дзее ўказ Лукашэнкі, што забараняе фізічным асобам эксплуатацыю, захоўванне, абарачэнне, а таксама завоз у Беларусь БПЛА, авіяцыйных мадэляў і запчастак да іх. Указ прынялі пасля атакі на расійскі самалёт далёкага радыёлакацыйнага выяўлення 50 на аэрадроме ў Мачулішчах. Яго пашкодзілі з дапамогай дрона. Да навінаў палітвязняў Эдуарду Бабарыку споўнілася 35 гадоў. Гэта 5-ы дзень народзінаў, што палітвязень адзначыў за кратамі. Падчас мінулай выбарчай кампаніі Эдуард узначальваў перадвыбарчы штаб свайго бацькі Віктара Бабарыкі. Абодвух затрымалі 18 чэрвеня 20-го. 3 гады Эдуард прабыў за кратамі без суда, а потым атрымаў вырак 8 гадоў зняволення. Палітычна матываваныя суды адбываюцца і дагэтуль. Тэму працягне Кацярына Гардзеева. У першамайскім судзе Менску пачаўся судовы працэс над Аленай Шарафановіч, адной з вядучых дзіцячых анколагаў у Беларусі. Да затрымання яна працавала ў рэспубліканскім навукова-практычным цэнтры анкалогіі ў Браўлянах. Лекарку вінавацяць ва ўдзеле ў пратэстах. Паводле крымінальнага кодексу ей пагражае да 3 гадоў зняволення. Аднак прысуд можа быць больш жорсткім. Ёсць такі тренд больш жорстка караць людей з сістэмы, людзей дзяржаўных органаў і дзяржаўных арганізацый, каб падтрымліваць нейкі такі ўзровень страху і падпарадкавання ў такіх структурах. Працэс вядзе суддзя Наталя Дзядкова. З 2020 года яна вынесла амаль 200 палітычных прысудаў. Сярод пастановаў Дзядковай адмова Марыі Калеснікавай у пазове аб змяненні меры стрымання. Ды выракі 3 гады калоніі Дмітрою Таратуну і 1,5 года Дзіяне Казак за графіці з сімваламі аб'яднанага штабу. Гэты суддзя вядома, па-першае, тым, што яна папала пад санкцыі Еўразвязу яшчэ ў 2020 годзе і пад санкцыі таксама Вялікабрытаніі ў 2021 годзе за тое, што яна выносіла шмат палітычна матываваных рашэнняў. Гэта і адміністратыўныя прысуды да затрыманых людзей, якія знаходзіліся на Акрэсціна. Тым часам эксперты ААН у галіне правоў чалавека заяўляюць, умовы ўтрымання жанчын у беларускіх калоніях жахлівыя. Гэтак, паводле дакладу, падчас обшукаў зняволеных прымушаюць распранацыю ў прысутнасці мужчын-супрацоўнікаў. На іх ціснуць праз забарону на сустрэчы з дзецьмі і ўтрыманню ў ШІЗА. Ёсць такія парушэнні, за якія адразу ШІЗА у незалежнасці ад таго, там даказаная твая правіна альбо не даказана. Ну, вот гэта, напрыклад, знявага супрацоўнікаў адміністрацыі, прычым я ж кажу, што это можа быць проста, што ты падвысіш голас, спрабуючы там данесці нейкае сваё меркаванне. Алеся Буневіч адбыла 2-гадовае пакаранне ў калоніі нумар 4 ў Гомлі. Акурат гэтую папраўчую установу адзначаюць праваабаронцы ААН. Паводле заявы адміністрацыя калоніі правакуе зняволеных на гвалт і ўжывае да іх неабгрунтаванае пакаранне. Рэжым рэгулярна накіроўвае установу камісіі, што мусяць сачыць за выкананнем правоў зняволеных. На сённяшні момант аніводнага парушэння яны не зафіксавалі. Калі прыязджае проверка, мы там вымушаны, не ведаю, хавацца па атрядах, нікуды не выходзіць. Проверка едзе ў калонію, і пры гэтым яна не бачыць і амаль што не размаўляе са зняволенымі. Ніхто не скажа шчыра, якія праблемы ёсць, таму што ўсе ж ведаюць, што проверка прыехала і паехала, а нам там заставацца.
Эксперты ААН называюць сістэматычнае парушэнне правоў чалавека стратэгіяй беларускага ўраду. Пра гэта яны заявілі ў расследаванні, што напярэдадні прэзентавалі ў Жэневе. Паводле дакументаў, катаванне беларусаў і адсутнасць права на справядлівы суд можна прыраўняць да злачынстваў супраць чалавечнасці. Адмыслоўцы занепакоеныя. Перапрызначэнне Лукашэнкі на новы прэзідэнцкі тэрмін можа справакаваць чарговы віток рэпрэсіяў. Кацярына Гардзеева, Белсат. Беларускага палітыка і палітвязня Міколу Статкевіча намінавалі на Нобелеўскую прэмію міру. Гэта зрабіў літоўскі дэпутат Еўрапарламенту Пятрас Аўштравічус. Цяпер Статкевіч адбывае 14-гадовы тэрмін зняволення нібыта за арганізацыю масавых закалотаў. Амаль 2 гады яго трымаюць у рэжыме інкамунікада. Раней лаўрэатамі Нобелеўскай прэміі былі 2 беларусы. У 2022 годзе медалём узнагародзілі кіраўніка праваабарончага цэнтру «Вясна» палітвязня Алеся Бяляцкага. А ў 2015 Нобелеўскай лаўрэаткай у літаратуры сталася Святлана Алексеевіч. У верасні 2020-го яна вымушана пакінула Беларусь і цяпер жыве ў палітычнай эміграцыі. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на інтэрнэт-старонку belsat.ru, аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку і дзякую, што вы з намі. Парламенская ассамблея Рады Европы аднагалосна ухваліла рэзалюцыю аб непрызнанні так званых выбараў прэзідэнта Беларусі, якія прайшлі 26 студзеня. Дэпутаты падкрэслілі адсутнасць падставаў для таго, каб лічыць Лукашэнку легітымным кіраўніком. На тэрміновых дэбатах пар'е, прысвечаных нашай краіне, прысутнічала дэлегацыя Каардынацыйнай рады. Мы ініцыявалі шэраг паправак, і 2 папраўкі галасаваліся таксама падчас пленарнага паседжання. Гэта папраўка аб тым, што парламенцкая асамблея Савета Европы будзе падтрымліваць дэмакратычныя інстытуты, Святлану Ціханаўскую, аб'яднаны пераходны кабінет і Каардынацыйную раду як прадстаўнічы орган, абраны дэмакратычнай супольнасцю беларусамі. Таксама наша каманда, фракцыя у Каардынацыйнай радзе ініцыявала змену ў гэтую рэзалюцыю, дадатак аб важнасці прыцягнення да адказнасці вышэйшага ваенна-палітычнага кіраўніцтва на чале з Лукашэнкам за злачынствы супраць чалавечнасці ў адносінах да беларускага народа. І першая буйная трагедыя з удзелам камерцыйнага самалёта ў ЗША. Больш чым за 15 гадоў у Вашынгтоне, акруга Колумбія, сутыкнуліся пасажырскі лайнер і вайсковы верталёт. Афіцыйныя асобы ЗША сёння заявілі, што ацалелых у катастрофе хутчэй за ўсё няма. Падрабязнасці ў нашым наступным матэрыяле. 60 пасажыраў і 4 чальцы экіпажу былі на борце самалёта, які пацярпеў катастрофу ў Вашынгтоне. Рэйс ляцеў з Уічыты, штат Канзас, і пры заходзе на пасадку ў аэрапорце імя Рональда Рэйгана сутыкнуўся з вайсковым верталётам. Апошні здзейсняў вучэбны палёт з 3 жаўнерамі на борце. Абодва паветраныя караблі пасля сутыкнення ўпалі ў раку Патоўмак. Мы бачылі белыя ўспышкі, мы не надалі гэтаму ўвагі, падумалі, што гэта знічкі. Не ведаю, я не магу гэтага растлумачыць, але мы не надавалі гэтаму ўвагі, пакуль не ўбачылі, як на асфальт выехалі пажарныя машыны, паліцэйскія машыны і катары. Для ратавальнай аперацыі на месцы авіякатастрофы прыцягнулі каля 300 чалавек. Гэта вельмі складаная аперацыя. Умовы для ратавальнікаў вельмі цяжкія. Холадна, на рацэ дзьме моцны вецер. На момант рыхтавання матэрыялу ратавальнікі знайшлі каля 30 загінулых. Пры гэтым эксперты ў каментарах амерыканскім медыям адзначылі, што праз нізкую тэмпературу вады ў рацэ Патоўмак надзея знайсці кагосьці жывым мінімальная. Асацыяцыя мастацкага коўзання ЗША пасля трагедыі заявіла, што рэйсам з Уічыты ў Вашынгтон вярталіся некалькі яе чальцоў. А паводле расійскага агенцтва ТАСС на борце самалёта былі чэмпіёны свету па мастацкім коўзанні 1994 года Яўгенія Шышкова і Вадзім Навумаў, а таксама былая савецкая фігурыстка Інна Валянская. У Крамлі зазначылі, што на борце былі і іншыя грамадзяне Расіі. Сожалеем и соболезнуем родным и близким, которые потеряли те, кто из наших сограждан погиб в этой авиакатастрофе. Пока никаких планов по контактам на высшем уровне нет.
Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп адрэагаваў на трагедыю ў Вашынгтоне допісамі ў сваёй сацыяльнай сетцы Truth Social. У адным ён назваў гэтую ноч жахлівую, а ў папярэднім заявіў, што здарэнне варта было перадухіліць. Ноч была яснай, агні на самалёце гарэлі. Чаму верталёт не падняўся, не апусціўся, не павярнуў? Чаму дыспетчарская вышка не сказала верталёту, што рабіць, замест таго, каб пытацца, ці бачылі яны самалёт? Спачуванні родным пацярпелых выказаў прадстаўнік кампаніі American Airlines, для якой самалёт выконваў рэгіянальны рэйс, а таксама запэўніў. Мы цалкам супрацоўнічаем з Нацыянальнай радай бяспекі на транспарце ў расследаванні і будзем працягваць даваць усю магчымую інфармацыю. Нашая супраца неадкладная, і мы хочам высветліць усё, што зможам пра сённяшнія падзеі. У выніку авіякатастрофы аэрапорт імя Рональда Рэйгана прыпыніў палёты. Сусветныя медыі параўноўваюць гэтую трагедыю з тою, што адбылася 43 гады таму. Тады рэйс авіякампаніі Air Florida урэзаўся ў мост над ракою Патоўмак. Ахвярамі трагедыі былі 78 асобаў. Ірына Юрыва, Белсат. Як найменей 6 загінулых у выніку ракетнага удару расійскага шагаду па жылым 10павярховіку ва ўкраінскіх Сумах. Яшчэ 9 асобаў, у тым ліку 8гадовая дзяўчынка, атрымалі раненні. Расійскі дрон урэзаўся ў панэльны будынак блізу поўначы. Ударам знішчана 5 кватэраў і з дзесятак гаўбцоў. Жыхары ацалелай часткі дому засталіся без электрычнасці, цяпла і вады. Пашкоджанні атрымалі 2 суседнія будынкі, а таксама больш за 20 прыпаркаваных аўтаў. 30 і 31 студзеня ў Сумах абвешчаныя дні жалобы. На Палесе зноў будуць асушаць балоты. Гэта прадугледжвае пастанова аб праграме развіцця раёнаў Прыпяцкага Палесся на 25-30 гады. На тэрыторыі Прыпяцкага Палесся збіраюцца распрацоўваць радовішчы торфу, калію ды нарыхтоўваць драўніну. Як здабыча выкапняў паўплывае на унікальную прыроду гэтага рэгіёну, Андрэй Суджыц. Ва ўрадзе пастанавілі развіваць раёны Прыпяцкага Палесся, дзеля чаго падпісалі адпаведную праграму на бліжэйшыя 5 гадоў. Дарожная мапа для яе рэалізацыі сярод іншых раёнаў Берасцейскай і Гомельскай вобласцяў закране і Пінскі, які ў кастрычніку наведваў Лукашенка, ды там згадаў праект. Когда-то мы подступались к Полессю, и была принята программа по возрождению Полесья. Была такая программа. Ну, как у нас у чиновников бывает, пошевелились туда-сюда. На этом и закончили. Праграма агульным коштам амаль 7 мільярдаў рублёў прадугледжвае між іншага распрацоўванне радовішчаў торфу і калію. А пад гэтым разумеецца меліярацыя. Аднак асушэнне балотаў моцна ўплывае на наваколле, адзначае прафесійны эколог Інеса Балоціна. Микроклимат робится больше контрастным, то есть температура больше резко падает и повышается. Тому есть тут и засухи, и заморозки на мелиорированных территориях, и они больше зауважные становятся, чем на звычайных территориях. Яшчэ адным з наступстваў асушэння могуць зрабіцца пясчаныя буры. Яны становяцца крыніцаю распаўсюду цяжкіх металаў, што назапасіліся ў тарфяных нетрах, а таксама радыеактыўных элементаў, якія выпалі пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Закране меліярацыя і унікальны жывёльны ды раслінны свет рэгіёну. Экосистема полностью зничтожается, так, и на ее месте возникают агроландшафты. То есть там уже не будет их видов жывёл и раслін, якія раней там былі. Праводзяць жа асушэнне, каб атрымаць высокапладародныя землі для вырошчвання сельскагаспадарчых культураў. Гэткая практыка існуе ў нашай краіне яшчэ з савецкага часу. Зараз я так разумею, што там трэба праводзіць паўторнае, бо глебы перасушаныя і у іх знізілася прадукцыйнасць. І таму я думаю, што стаіць задача зрабіць это, палепшыць сістэму. Таксама вызваленыя тэрыторыі выкарыстаюць пад кармавыя надзелы для жывёлагадоўлі. Пры той камандна-адміністрацыйнай сістэме, якая зараз ёсць, яна часам
не дае таго належнага эфекту. Апошнюю маштабную меліярацыю ў Беларусі намагаліся правесці больш за 10 гадоў таму, калі на падтрыманне торфаздабывальных прадпрыемстваў Савет міністраў вылучыў тэрыторыі пад асобай аховаю. Не дапусціць знішчэння шэрагу балотаў, сярод якіх Святое, Выгашчанскае, Дакудаўскае, удалося дзякуючы грамадскай кампаніі дзеля абароны водна-балотных надзелаў. Андрэй Сульжыц, Белсат. Надвор'е ў Беларусі напрыканцы першага месяца года б'е рэкорды, заўважыла выданне «Позірк» са спасылкаю на звесткі Белгідрамету. З 27 до 29 студзеня былі абноўленыя абсалютныя максімумы тэмпературы за ўвесь час назіранняў, то бок з 1881 года. Агулам жа за апошнія 5 дзён на беларускіх метэастанцыях абнавілі 129 тэмпературных рэкордаў. Гэтак новыя максімумы тэмпературы для гэтай пары года зафіксавалі ў Менску. Пацяпленне пратрымаецца да канца тыдня, а вось з надыходам лютага крыху пахаладае. У суботу ў Беларусі чакаюць не вышэй за 5 градусаў цяпла, ў нядзелю блізу +2. Спадарства, наперадзе вас чакае наша праграма онлайн, дзе мы разам прыгледзімся да самых цікавых публікацыяў на нашай інтэрнэт-старонцы belsat.eu. Ужо праз імгненне запрашаю. Люты прынясе беларусам адразу некалькі важных зменаў. Сацыяльныя выплаты для пенсіянераў і сем'яў з дзецьмі павялічацца, але адначасова вырастуць і выдаткі беларусаў. Скасуюцца перадвыбарчыя зніжкі на айчынныя тавары, а таксама вернецца збор за мінанне мяжы. Усе змяненні ад новага месяца сабралі нашыя калегі з сайту belsat.eu. З 1 лютага памер працоўных пенсіяў павялічыцца ў сярэднім на 10%. Цяпер сярэдняя пенсія ў Беларусі складае 852 рублі. Пасля падвышэння яна вырасце да 930 рублёў. Аднак разам з гэтым у наступным месяцы вырасце падатак на здачу жытла. Падаражэюць цыгарэты, а прыёмы ў дактароў атрымаюць гранічныя тарыфы. Якія яшчэ змены чакаюць беларусаў у лютым, чытайце на нашым сайце. Так званыя прэзідэнцкія выбары, што прайшлі ў Беларусі, не дадаюць Александру Лукашэнку легітымнасці, а ў Святланы Ціханаўскай не забіраюць яйнага статусу. Нашыя калегі з сайту belsat.eu наведалі сустрэчу Reforum Space Wars, на якой такою думкою падзяліўся палітычны аналітык Артём Шрайман. Нават прагматычна Лукашенка не зможа капіталізаваць адлігі. Захад не ўзнагародзіць яго чымсьці канкрэтна за адлігу. Маюць значэнне палітвязні, вайна, іншыя фактары. І з іншых пунктаў гледжання ён разумее, да чаго адліга прыводзіць. 2020 год гэта добра паказаў. Перад транзітам, калі б ён не быў, Лукашэнку трэба мець цалкам вычышчаную краіну, а не краіну, у якой як грыбы з'яўляюцца нейкія ініцыятывы, палітычныя сілы, партыі і гэтак далей. Таму у паўнавартасную адлігу я не веру. Беларусь можа знікнуць як краіна. Сур'ёзнае папярэджанне ад прафесара лонданскага універсітэту Джима Дынглі, якім ён падзяліўся з нашым парталам. Джим Дынглі з сярэдзіны 1960-х вывучае беларускую гісторыю, кіраваў англійска-беларускую суполкай і рэдагаваў адзіны на захадзе часопіс пра Беларусь. У эксклюзіўным інтэрв'ю нашаму сайту прафесар расказвае, чым небяспечныя абдымкі Расіі і што можа ўратаваць беларускую культуру. Што адбываецца на фронце ва ўкраіне? Якія планы маюць Трамп, Пуцін і Зеленскі? Ці можа Захад адмовіцца ад Украіны? У гэтых пытаннях разбіраўся наш калега з сайту belsat.eu. У матэрыяле згадваецца, як Трамп абяцаў спыніць вайну ва ўкраіне за адзін дзень, але за першыя 10 дзён ягонага прэзідэнцтва не бачна нават пачатку перамоваў. Разам з тым Еўропа рыхтуецца ўзяць бяспеку ва ўкраіне ў свае рукі, а Пуцін спрабуе навязаць перамовы на сваіх умовах. Што яшчэ адбываецца вакол вайны ва ўкраіне, чытайце ў матэрыяле на нашым сайце. Беларусы спажываюць багата расійскага кантэнту, цікавяцца футболам і стаўкамі на вынікі спартовых спаборніцтваў. Гэта вынікае са статыстыкі Google, які застаецца самым папулярным пошукавікам у нашай краіне. Журналісты сайту belsat.eu зрабілі падборку з пошукавых запытаў нашых суайчыннікаў.
Статыстыка Гуглу дзеліцца на тренды і лідараў. У лідарах тое, што карыстальнікі шукаюць багата і стала. Тут запыты амаль не мяняюцца з года ў год. Найчасцей гугляць надвор'е, а вось у трендах тое, чаго ніколі не шукалі, а цяпер гугляць ва ўсю моц. Летась найчасцей цікавіліся расійскім серыялам «Універ» 13 лет спустя. Ці трапілі ў тренды і лідараў вашыя запыты, можаце даведацца на нашай старонцы. Якую будучыню чакаюць беларускія медыі і грамадскія арганізацыі пасля замарозкі амерыканскай дапамогі? Алесь Залеўскі ў праграме «Белсат-Зум» паразважаў на гэтую тэму з дырэктаркай КУКУОРГ Александрай Раманавай. Глядзіце адразу пасля выдання аб'ектыву, за прагляд якога дзякуй спадарству і развітуйся да наступнай сустрэчы.